У Гомельскай вобласці вялікі патэнцыял для развіцця турызму. Аб гэтым сёння паведаміў міністр спорту і турызму нашай краіны Сергей Кавальчук. Сёння ён наведаў наш рэгіён. За апошнія гады для развіцця галіны зроблена шмат. З'яўляюцца новыя месцы адпачынку, спартыўныя аб'екты, распрацоўваюцца турыстычныя маршруты, надаецца ўвага сучасным трэндам, развіццю медыцынскага і вытворчага турызму. Аднак рэзерваў шмат. Доля турызму ў сусветным валавым унутраным продукту больш як 10%. У нашай краіне гэты паказчык меншы амаль у 10 разоў. Багатая гісторыя і прыгажосць прыроды дазваляюць прыцягнуць увагу замежных гасцей. Неабходна эфектыўна і па даступнай цане прадаваць турыстычныя паслугі. Для этого надо еще нам систему авиационного транспорта развить нормально, чтобы это было доступно для людей, чтобы это было комфортно, потому что сегодня люди что самое основное ценят? Ценят время. Поэтому, когда ты приедешь в Минск, а потом с Минска 3 часа, 4 нужно добираться в Гомель, а потом обратно, и это ну, не совсем просто. А если бы это был аэропорт уровня такого же, как в Минске, к примеру, когда человек мог себе позволить сесть, перелететь в другую страну, естественно, условия надо и в этом направлении работать.